Чаму менавіта гэтая кніга пра Бенін? Бо ад 2004 года я з'яўляюся рэдактарам альманаха «Запісы Беларускага інстытута навукі і мастацтва». У нас наладжана шчыльнае супрацоўніцтва, за што я вельмі ўдзячна і спадару Вітаўту Кіпелю, Янку Запрудніку, і Лявону Юрэвічу, бо гэта супрацоўніцтва ідзе вельмі плённа і праз падрыхтоўку публікацый, і праз перадачу архіваў таксама ў Беларусь, архіваў Беларускага інстытута навукі і мастацтва. Ну і гэтая кніга, наша супольная кніга з Лявоном Юрэвічам «Хронікі Беніну», яна мусіла з'явіцца, таму што Беларускі інстытут навукі і мастацтва гэта тая установа, інтэлектуальная установа, якая ад пачатку 50-х гадоў аб'ядноўвала навукоўцаў, пісьменнікаў, мастакоў, якія апынуліся на эміграцыі, і давала ім магчымасць хоць неяк працягваць у складаных умовах эміграцыі, працягваць сваю творчую ці навуковую працу. Бенін ладзіў канферэнцыі, выставы, лекцыі, даваў магчымасць публікавацца на старонках сваіх часопісаў. Літаратурны часопіс «Конадні» быў тады ж запачаткаваны альманах «Запісы Беларускага інстытута навукі і мастацтва». То есть все гэта на працягу больш як 60 гадоў гісторыі ішло і працягвае існаваць. Гэтая кніга можна ўбачыць на вокладцы партрэты людзей. Гэта, безумоўна, не ўсе сябры Беніну тут знайшлі месца, іх было значна больш. Але гэтая кніга адлюстроўвае, што Беларускі інстытут навукі і мастацтва гэта ў першую чаргу асобы, якія былі аб'яднаныя ў гэтую суполку. Дзякуючы дзейнасці гэтых асобаў усё і адбывалася. І найбольш, безумоўна, значэнне мелі кіраўнікі, тыя, хто стаялі на чале Беларускага інстытута навукі і мастацтва. Гэта найбольш тут матэрыялу прысвечана перыяду Вітаўта Тумаша, доўгагадовага да пачатку 80-х гадоў кіраўніка Беларускага інстытута навукі і мастацтва, і спадара Вітаўта Кіпеля. Чаму кніга называецца «Хронікі»? Бо мы не хацелі рабіць нейкае апісальнае даследаванне. Мы хацелі паказаць дзейнасць гэтай арганізацыі праз дакументы таго часу, праз лісты, праз справаздачы, праз паведамленні, якія з'яўляліся ў той час у прэсе, у розных крыніцах, праз успаміны, каб чытач сам мог убачыць, якім чынам жыла гэтая супольнасць, інтэлектуальная супольнасць беларусаў на захадзе, якія складанасці ўзнікалі ў іх працы, якімі намаганнямі удавалася і кнігі выдаваць, і ладзіць канферэнцыі, ладзіць мерапрыемствы, як часам гэта было складана, як важна было мець супольныя меркаванні для таго, каб нешта рабіць. 80-е, 90-е гады гэта кантакты з Беларусю, калі Бенін стаў кантактаваць актыўна з калегамі, інтэлектуаламі ў Беларусі, і, адпаведна, гэты перыяд у кнізе прадстаўлены як поглядам адсюль з боку кіраўніцтва, з боку тых, хто складалі Бенін тут, так і праз лісты розных асобаў, установаў, якія ішлі ў Бенін з Беларусі. І ў гэтых лістах адлюстравана тое, што рабіў Бенін для Беларусі у 90-х, пачатку 2000-х гадоў. Як накіроўваліся туды кнігі, як накіроўваліся сродкі на падтрымку тых ці іншых навуковых ці грамадскіх ініцыятыў. Праз гэта ўсё можна ўбачыць, наколькі сапраўды важную ролю адыгрывала гэтая арганізацыя у беларускім інтэлектуальным жыцці, не толькі тут, але і ў Беларусі таксама. Я спадзяюся, што гэтая кніга будзе цікавая не толькі тым, хто ведаў і ведае
людей, якія на вокладцы, але і тым, хто, можа быць, нічога не ведаў пра існаванне Беларускага інстытуту навукі і мастацтва і зможа ацаніць, можа быць, і параўнаць тыя ўмовы, у якіх пачыналася і дзейнічала гэтая арганізацыя з тым, што адбывалася на эміграцыі сёння.